Добрага ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Ой, нешта я засумавала по вясне. Так хачу, каб цёплыя дзянёчкі хутчэй насталі. Па календары вясна праз месяц прыйдзе. А вось цяпло калі будзе? Кася, раю табе сачыць за прагнозам надвор'я. Сіноптыкі вельмі дакладна папярэджваюць пра надыход маразоў ці адлігі. Ці можна правяраць народныя прыкметы, такія як, напрыклад, калі вераб'і расцвіркаліся, чакай цёплага надвор'я. Ці пра надыход цяпла можна даведацца, каб паназіраць за зверам, які любіць паспаць зімой. А, гэта ты каго маеш на ўвазе? У гонар гэтай жывёлы нават назвалі сённяшні дзень. Лесік, ты майстар інтрыгі. І так, віншуйце сурка. Сурок – жывёла, якая ўпадае ў глыбокую спячку падчас зімы. Хіба яго спяшцы спецыяльнае свята прысвяцілі? А гэта таксама цікавая гісторыя. Тады расказвай хутчэй. Штогод 2 лютага людзі разумеюць, калі прыйдзе вясновае надвор'е. Як гэта? Растлумач. Усё проста. У некаторых краінах менавіта ў гэты дзень назіраюць за суркамі. Значыць, людзі назіраюць, як сурок спіць? Людзі чакаюць, ці прачнецца сурок у гэты дзень пасля доўгай зімовай спячкі. Нічога сабе! А як па сурку магчыма зразумець, прыйдзе вясна ці не? А гэта на самой справе магчыма. Людзі лічаць, калі сурок пакідае нару, то вясна прыйдзе хутка. А калі наадварот звер хаваецца, то чакаць цяпла прыйдзецца яшчэ доўга. Вось гэта дзіва! Значыць, вясну з сурком сустракаюць. А я ведаю, што ў мінскім заапарку няма суркоў. Таму набліжэнне вясны можа прадказаць мядзведзь. Сапраўды! Мядзведь жа таксама кладзецца ў спячку. Калі ён прачнецца, значыць, маразы скончыліся. А зараз мы прадкажам, што чакае ўсіх нашых гледачоў праз момант. Як жа гэта ты зробіш? Я проста ўключу цікавы мультфільм. Прадказваем усім цікавы мультфільм. І яшчэ цудоўны настрой. Сябры, мы з Лесікам хочам усіх здзівіць. Гэта вы цудоўна прыдумалі. Кася, раскажы, калі ласка, які сюрпрыз мы падрыхтавалі. Гэта будзе нейкі падарунак? Можна сказаць і так. Мы падорым вам новыя веды. А я падумала, будзе новы веласіпед. Мы падрыхтавалі нешта лепшае. Не сумняваюся, вы з Лесікам знаходзіце столькі цікавых фактаў. Мы раскажам пра незвычайную птушку. А пра якую? Зараз на ўсе твои пытанні мы адкажам. Я з задавальненнем вас паслухаю. А што мне рабіць? Глядзі на экран і уважліва слухай. Лесік, якія птушкі табе падабаюцца? Можа, салавей ці варабей, а можа, ластаўкі? Ведаеш, Кася, а мне вельмі падабаюцца лебедзі. Згодна, гэтыя птушкі вельмі прыгожыя. Яшчэ і даволі разумныя. Лебедзі ствараюць пару на ўсё жыццё. Яны разам гадуюць маленькіх птушанят, разам плаваюць. А яшчэ лебедзі цудоўна танцуюць на вадзе. Ад такога танцу вачэй не адвесці. Быццам сапраўдны балет на вадзе. Птушкі сінхронна рухаюцца і падымаюць крылы. А яшчэ лебедзі любяць усё рабіць разам. Нават плаваюць па вадаёме вялікай кампаніяй. Заўсёды трымаюцца адзін каля аднаго. А вось чым харчуюцца лебедзі, ведаеце? Лебедзі харчуюцца раслінамі вадаёмаў з яго берагоў. А вось узімку прыгожыя птушкі адлятаюць у вырай. А дзеля гэтага лебедзі аб'ядноўваюцца ў вялікую чараду. Так яны адчуваюць сябе ў бяспецы. Нягледзячы на даволі вялікі памер, лебедзі добра лятаюць. У Беларусі можна сустрэць лебедзя-шыпуна. Калі паспрабуеце наблізіцца да птушак, абавязкова пачуеце ш. Таму іх і назвалі шыпунамі. І наша парада – любуйцеся імі здаля. А то
яшчэ як ушчыклі незнарок. Лебедзі будуюць гнёзды недалёка ад берага вадаёма. Для гэтага выкарыстоўваюць расліны, якія растуць у вадзе і каля яе. Якім добра. Раслінамі пачаставаліся, з іх жа стварылі дом. Не жыццё, а казка. Вядома, казка. Менавіта таму лебедь птушка, якая сустракаецца ў многіх казках. Такія яны ўжо незвычайныя і прыгожыя. Царэўна лебедь – адна з маіх любімых казачных гераінь. Раю абавязкова перачытаць гэтыя казкі. Лебедзі не заўсёды жывуць на адным месцы, а часта пералятаюць у новыя. Напэўна, яны хочуць, каб больш людзей полюбавалася іх прыгажосцю. Можа і так. Добра, што і мы мелі магчымасць гэта зрабіць. І мы з задавальненнем пазнаёмілі і нашых гледачоў з такімі цудоўнымі птушкамі. Дзякуй, сябры. Цудоўны падарунак у вас атрымаўся. Яшчэ і вельмі прыгожа. А зараз надышоў час паглядзець цікавы мультфільм. Глядзім, сябры. Кася, гэта ты адкуль цукеркі ўзяла? Будзеш нас частаваць? Нешта я не веру. Кася і шмат цукерак, яна б іх за одну хвіліну з'ела ўсе. А вось і не. Я іх вывучаю. Вывучаеш цукеркі? Ты цяпер цукеркавед? Именно. Ой, Касечка, а раскажы нам, а што цікавае ты даведалася пра цукеркі? З задавальненнем. Глядзіце ва ўсе вочы і слухайце ва ўсе вушы. Не паверыце, сябры, але я зразумела, як ствараюцца карамелькі. Сапраўды? Расказвай хутчэй. Для вырабу карамельных цукерак выкарыстоўваюць толькі цукар і ваду. Няўжо? Я не веру ў гэта. А гэта так, Дарына. Карамелькі і сапраўды ствараюцца з цукру і вады. Так, але галоўнае, што гэтую ваду награваюць. Да таго ж на вельмі высокіх тэмпературах салодкую сумесь перамешваюць. Цукар і вада ёсць і ў мяне. Абавязкова сёння прыгадую цукеркі. На першы погляд ствараць цукеркі здаецца лёгкай справай, але гэта не так. Чаму? А таму, што гатуюцца яны на вельмі высокай тэмпературы, а дзецям самім такое рабіць нельга. Гэта можа быць небяспечна. Давайте дамовімся. Рабіць дамашнія карамелькі дазваляецца толькі разам з бацькамі. І гэта правільна, Кася. А мне вось цікава, чаму цукеркі рознага колеру? Цукар жа белы, а вада празрыстая. Правильно, Дарына. Каб цукеркі змянілі колер, у іх дабаўляюць спецыяльныя фарбавальнікі. Нішто сабе. Так, менавіта таму у краме цукеркі магчыма знайсці рознага колеру і нават з малюнкамі. А я прапаную зараз пачаставацца цукеркамі. Давайте, я згодная. Толькі бярыце па адной, калі ласка. Многа цукерак шкодна для зубоў. Дзякуй, Кася. Так, а я прапаную паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Давайте глядзець. Цікавы мультик мы паглядзелі. Яшчэ і пра многа цікавага і карыснага даведаліся. Але зараз надышоў час развітвацца. Так, няхай гэты дзень пройдзе лёгка і цікава. І не сумуйце, мы развітваемся ненадоўга. Хутка мы сустрэнемся зноў. Толькі дзень, калі гэта адбудзецца, усе памятаюць. Мы нагадаем. Мы сустракаемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце!